Литературные ночи с Василем. Усіх вітаю. У ефірі «Літературні ночі», які проводять з вами чароўная Алена Боярова. Вітаю усіх. Выдатны майстар гукарэжысуры, прабачце, Дамініка. І я, Васіль Дранько-Майсюк. І сёння у нас апошняя серыя нашага радыёсерыялу, прысвечаная вялікаму тэатральнаму рэжысэру, актору, драматургу, выдаўцу і празаіку Францішку Аляхновічу. У мінулых выпусках мы гаварылі пра тое, як Аляхновіч стаў зоркай беларускай прафесійнай сцэны ў Вільні і ў Менску. Гаварылі пра тое, як ён здзіўляў сваіх сучаснікаў цудоўнай разнастайнасцю ўласных п'ес. І пра тое, як, паверыўшы ў рэальнасць сацыялістычнага раю, паехаў восенню 26-го года ў БССР умацоўваць і развіваць айчынны савецкі тэатр. І ў выніку у першы ж дзень новага 27-го года быў арыштаваны органамі ГПУ, пасля чаго адпакутаваў 7 год на Салаўках. Аляхновічу пашанцавала. У сераду, 6 верасня 1933 года, на беларуска-польскай мяжы каля вёскі Коласава яго абменьваюць на Браніслава Тарашкевіча. І наш герой змог вярнуцца ў Вільню. Пра першыя свае дні на свабодзе Аляхновіч спамінаў так. І вось я на волі, цешуся, п'янею ад волі, месца сабе не знаходжу. Не сядзіцца на адным месцы, вось пайду яшчэ сюды, загляну туды, пабачуся з гэтым, трэба яшчэ наведаць таго. І як дзіўна, ніхто за мной не ідзе. Не трэба ніякага пропуску, куды хачу, туды іду. Сяджу ў кавярні, грае аркестра, усе людзі чыстыя, сытыя, вясёлыя, ветлівыя. І ўспамінаецца мне цяпер лагерныя блышынцы і вошы, гукі факстроту, якія прыносяць радыёвыя хвалі з далёкіх старонак. Няўжо ж усё гэтае я запраўды перажыў? Няўжо ж гэта не сон, які тады на вастрожскіх нарах? Божа, як добра ў кавярні, як файна аркестр іграе танго. Сапраўды, як файна аркестр іграў танго, і зараз мы паслухаем з вами Астора П'яццолу, яго знакамітую «Лібертанго».
Хочется говорить, а яшчэ болей хочется писать. Хочется расплюшчыць беларускім людям вочы на тое, што дзеецца ва ўсходняй Беларусі. Яму гэта хочется, а людзі кажуць. Ну, няма дзіва, што вы гэтак антысавецкі настроены. Салаўкі, блізу 7 гадоў, гэта не жартачкі. Дык вы не можаце глянуць на справу бесстаронна, вы на ўсё глядзіце аднабока. Але што ж вас, урэшце рэшту, за што пасадзілі, а? Мусіць, нешта было, а? Ідэатычнае пытанне, злуецца Аляхновіч, за што пасадзілі. Таксама так жа вельмі дзіўнае з метрок бядуля, спаткаўшы на вуліцы ў Менску сваяка Аляхновіча, сказаў яму: А што бачыце, выменілі, а? Значыцца, нездарма, значыцца, нешта было, а? Значыцца, нешта было. Аляхновічу хочацца пісаць. Ён пайшоў у газету «Крыніца». Там разводзіць рукамі, няма месца, газета бітма набіта матэрыялам, можа з часам, можа калісь. І іншыя беларускія газеты таксама не маюць месца на сваіх старонках для ўспамінаў Аляхновіча. А пісаць хочацца, расказаць пра жахі сталінскіх турмаў лагероў хочацца. І вось рэдакцыя польская газеты «Слова» прапануе надрукаваць у яе ўспаміны. Аляхновіч ахвоча згаджаецца. Пішу праўду. Прытрымліваюся прынцыпу. Не згушаць фарбаў, толькі праўду. Калі што блага, пішы, што блага. Калі што добра, пахвалі. Але людзі не вераць. Не, гэта Аляхновіч махлюе. Гэта не так. ГПУ ж тым часам таксама не спіць.
Я чую гэтую мелодыю Эніо Мариконе, гэтую выдатную музыку, якую ён пісаў для фільма пра гангстера Ала Капоне. Але мне тут бачыцца не Ал Капоне, мне бачыцца менавіта ГПУ. Бо ГПУ не спіць. Шчупні паліпы вырастуць, выцягваюцца, працягваюцца ажно да Вільні. Гэтаму ГПУ трэба неяк паралізаваць аляхновішаўскую работу. Аднаго разу ў кабінеце галоўнага рэдактара «Слова» Цата Мацкевіча зазваніў тэлефон, званілі з дэфензывы. Хто гаворыць? Заступнік начальніка другого аддзелу. Што вы робіце? А што я раблю? На што вы друкуеце гэтага Аляхновіча? Вы нічога не ведаеце. Гэта вельмі цёмны тып. Кажаце, быў на Салаўках? Ну, это яшчэ пытанне, ці ён там быў. І наогул не верце яму, будьце асцярожныя. Мы маем дадзеныя, што ён агент ГПУ. Хто гэта мы? Мы. Якім парадкам ГПУ здолела суяраваць гэтую чутку польскай дэфензіве, гэта было невядома. Гэта застанецца іхняй таямніцай ГПУ і дэфензівы. Ну, ведама, ў рэдакцыі думалі, разглядалі, кумекалі і прыйшлі да выснову, што заступнік начальніка другога аддзелу мае ўсё ж благія інфармацыі. Што як што, але каб Аляхновіч супрацоўнічаў з ГПУ, гэта ў галаве ніяк не месціцца. Аляхновіч працягвае пісаць далей. Паслаў свой рукапіс у расійскай мове ў газету «Возрождение» ў Парыжы, надрукавалі, прыслалі грошы. Тады ж сваім коштам он выпусціў свае гэтыя ўспаміны ў польскай мове, добра зарабіў, кніжка разышлася, знайшоўся выдавец на другое выданне і звярнулася фірма Нербіні з італьянскага горада Ферэнце, і вось выдрукавалі па-італьянску, затым была прапанова з Рыо-де-Жанейра, з'явілася кніга па-партугальску, друкавалася таксама на украінскай мове. Беларускія ж выдаўцы па-ранейшаму не праяўлялі цікавасці да гэтага рукапісу. Аляхновіч ведаў, што беларускае выданне кніжкі слаба разыдзецца, але яму ж надта хацелася, каб кніга гэтая выйшла і ў нашай роднай мове. І вось, у канцы 1937 года з'явілася беларуская кніга «У капцюрох ГПУ». Гэта 37 год, знакавы і страшны, калі большая палова сяброў знаёмых Аляхновіча была знішчана гэтым самым ГПУ, якое цяпер ужо называлася НКВД. Уладзіслаў Галубок, калега Аляхновіча па тэатру, разам працавалі ў Менску ў 18-м, драматург, актор, мастак, рэжысэр, які рэалізаваў ідэю нашага героя адносна таго, каб беларусы мелі свой вандроўны тэатр. Звольнены з усіх пасадаў у 1937 годзе Галубок быў рэпрэсаваны і паводле афіцыйнай версіі памёр у няволі ад гіпертанічнай хваробы. Паводле іншай версіі, у аўторак 28 верасня 1937 года расстраляны. Расстраляны. Фаларыян Ждановіч, адзін з пачынальнікаў нашага прафесійнага тэатра, цудоўны акцёр і рэжысёр, які быў партнёрам Аляхновіча ў спектаклі «Бутрым міра», які ішоў у Менску ў 18 годзе. Яны шчыльна разам працавалі ў Менску і затым у Вільні, часта сварыліся, канфліктавалі, але заўсёды мірыліся і працягвалі сваю супрацу. Расстраляны ў пятніцу 22 кастрычніка 1937 года. Браніслаў Тарашкевіч, наш знакаміты аўтар граматыкі, перакладчык, палітык і мовазнаўца, чалавек, на якога акурат і памянялі ў 33-м годзе Аляхновіча, і які тады з лёгкай усмешкай ішоў у сацыялістычны рай. У чацвер 6 траўня 1937 года арыштаваны, расстраляны ў аўторак 29 лістапада 1938 года. Псіхалагічны стан нешматлікіх ацалелых беларускіх савецкіх культурніцкіх дзеячаў дакладна выказаў Якуб Колас, які акурат напрыканцы 1937 года, тады, калі Аляхновіч выдаў свае ў капцюрох ГПУ, склаў верш «Ноч пад Новы год». Замкнула зямля свой яшчэ адзін круг, другі зачынае. Маўчыць непрытульна заснежаны луг і пушча лясная. Мігаюць далёкія зоры ў гары, як чыстыя росы. І ходзіць паважна мароз па бары, злы, белавалосы. Глядзіць неласкава скляпенне нябёс на скутую землю, і млечнага шляху паблеклы пракос у холадзе дрэмле. У гэтым змярцвенні начной цішыні год новы вітаю. Якою пуцінай вы пойдзеце дні, я моўчкі пытаю. Маўчыць небяспечны прастор глыбіня, без берага краю, маўчыць ім і постаць наступнага дня.
і я замаўкаю. Але Аляхновіч не замаўкаў, і ён не мог маўчаць, хаця яго пра гэта многія прасілі. Тыя ж супрацоўнікі ГПУ, калі выпускалі яго ў 33-м годзе ў вольную Вільню, папярэджвалі. Нават не думайце што-небудзь пісаць пра сваё прыбіванне на Салаўках. Аляхновіч ім, канешне, абяцаў, але як толькі ў яго атрымалася прывезці ў Вільню сваю маці, дык ён узяўся за справу, узяўся за ўспаміны. Яго былая жонка прасіла, каб ён таксама не злаваў ГПУ, бо ў гэтай пякельнай арганізацыі рукі доўгія. Але Францішак Аляхновіч адмахваўся ад нараканняў. Ён забіраў на цэлы дзень сваіх дзяцей, з жонкаю быў разведзены, але яна дазваляла бачыцца з дзецьмі, вазіў іх у тэатры, катаў на лодцы, частаваў марожаным, хацеў забыцца на ўсе свае злы беды, ладзіў для іх файныя тэатралізаваныя гульні, як бы наганяў той час, калі ён быў вымушаны з імі быць у разлуцы. На атрыманыя ганарары ад сваёй кнігі Аляхновіч зноў задумвае адрадзіць у Вільні беларускі тэатр. І віленскія газеты 30-х шмат пісалі розных зацемак, артыкулаў пра тое, што Аляхновіч неўзабаве распачне тэатральны сезон. І са сваім новым тэатрам не прамяне ніводнага гарадка і вёскі заходняй Беларусі. Аляхновіч перапісвае на новы лад сваю першую п'есу, калісьці вельмі паспяховы мюзікл на Антокалі, і маніцца ізноў здзівіць заходнебеларускую публіку яркім сцэнічным дзействам. Вось зараз, калі грошы з'явіліся, калі ў яго, магчыма, зараз усё можа атрымацца, усё адрадзіцца, усё будзе, але на вялікі жаль, па мінорных зыках сарабанды Гендэля вы павінны былі здагадацца, што нічога не атрымалася. У 30-е гады Аляхновіч не здолеў арганізаваць новы тэатр. Гэта быў вельмі неспрыяльны час для беларускай культуры ў заходняй Беларусі. Аляхновічу многія не верылі. Ад Аляхновіча многія беларусы адвярнуліся. Чутка ГПУ, што наш герой не проста так быў выпушчаны, упэўнена пасялілася ў наіўных і даверлівых душах многіх нашых заходнебеларускіх суайчыннікаў. І як тут не згадаць дзённікавыя запісы Максіма Танка 2 студзеня 36-го года. Сваткаўская паліцыя распаўсюджвала ўспаміны Аляхновіча аб Салаўках. Хлопцы смяюцца, што аўтар змясціў у гэтай кнізе 2 фатаграфіі, адна салавецкая, другая віленская, і што на першай ён куды лепш выглядае. Кнігу хутка, нават не дачытаўшы, скурылі нашыя заядлыя курцы.
Але неўзабаве гэтыя заядлыя, незаядлыя курцы, гэтыя хлопцы, якія так файна смяяліся, яны зразумелі, што ім будзе не да смеху. Неўзабаве і сябрам і ворагам давялося ўпэўніцца, што так званая нездаровая фантазія Аляхновіча была самай што ні на ёсць інфернальнай рэальнасцю. У аўторак, 19 верасня 1939 года савецкія войскі занялі Вільню. Аляхновіч тады працаваў на электрычнай станцыі, рыхтаваўся да іспытаў па літоўскай мове. З'яўленне бальшавікоў для яго было поўнай нечаканасцю. У аповесці «Страшны год» наш герой так успамінаў гэты жудасны момант. Пры спатканні з бальшавікамі мяне агартае страх. Гэта не толькі ведамы кожнаму чалавеку страх смерці. Тут ёсць нешта болей. Хто з нас, перажыўшы больш за паўсотні гадоў, не глядзеў смерці ў вочы? Гэта іншы страх. Гэта страх дзіцяці, зачыненага ў цёмным пакоі, якое баіцца чагосьці нерэальнага. Гэта страх, які перажываем у сне, змагаючыся з нечым і не могучы яго перамагчы, калі неслухмяныя рукі не могуць нанесці забойчага ўдару, а ногі не здолеюць варушыцца, каб уцячы. І мне часам прыходзіць на дум, ці запраўды ў факце існавання бальшавізму няма чагосьці патустаронняга, бо глянуўшы на гэтыя шапкі, на гэтыя чырвоныя зоркі, я перажываю містычны страх, нібы я спаткаўся з чортам. Лепш у голым поле спаткацца са зграяй галодных ваўкоў, чымсьці неспадзявана пабачыць гэтыя шапкі, гэтыя зоркі, гэтыя скуластыя мангольскія твары, з якімі, здавалася, ўжо ніколі не сустрэнешся. Але ён сустрэўся. Дома Аляхновіч не начуе, а едзе на другі бок горада да прыяцеля. На трэці дзень, у пятніцу 22 верасня, Аляхновіч вырашае разам са сваімі некаторымі сябрамі перабірацца ў Нямецчыну. На мяжы яго і сяброў затрымліваюць нямецкія памежнікі. Франца Карлавіча, які ў адрозненне ад сваіх прыяцеляў не паспеў паклапаціцца пра належныя дакументы, адпраўляюць назад ва ўжо савецкую Літву. Для Аляхновіча пачынаецца страшны час пад савецкай акупацыяй. Ён вяртаецца ў Вільню, жыве дома, начуе ў складзіку, раніцай прабіраўся ў сваю хату, снедаў, а затым браў вудачкі ды ішоў далёка за горад на рэчку, як ён сам казаў. Гэта была маска, каб надаць сабе выгляд бесклапотнасці, каб выглядаць на чалавека, які нічога не баіцца. І ў гэтыя жудасныя часы спакойна ловіць рыбку. А ў гэтыя жудасныя часы ў пятніцу, 17 лістапада 1939 года, Антон Луцкевіч, блізкі сябар Аляхновіча, адзін з нямногіх беларусаў, які падтрымліваў яго ў 30-е гады, калі многія ад яго адвярнуліся. Дык вось, Антон Луцкевіч знаходзіўся ў засценках НКВД. Яго катавалі і вымусілі напісаць собственноручныя паказанні, дзе Антон Луцкевіч называе Аляхновіча сотрудником полонофильской группы Павлюкевича, ярым врагом Советского Союза. У сваіх прыяцеляў і знаёмых гэты яры вораг Савецкага Саюза здабывае сабе 7 начлегаў, якія былі падзелены паводле дзён тыдня. Вонкавы выгляд Аляхновіча змяніўся. Ён адмыслова аброс сівой барадой, перамяніў хаду, цяжка варушыў нагамі, згорбіўся, усклаў окуляры. Усё зрабіў, каб не быць на сябе падобным. Восенню 40-го года Франц Карлавіч дастае работу ў 30 кіламетрах ад Вільні. Тут бальшавікі будавалі шашу. Аляхновіч быў прыстаўлены лічыць вазы, якія прыязджалі з пяском. Паводле ўспамінаў Аляхновіча ён клаўся не распранаючыся, гатовы кожную часіну, як пачуецца званок пры браме, выскачыць праз акно ў агарод. Кусок хлеба, намазаны маслам, ляжаў на пагатове, каб кінуць яго сабаку, які пачне брахаць. А там праз агарод на другую вуліцу і бог бацька. У сваім доме Аляхновіч ужо не з'яўляўся, бо адзін пакой быў наняты кватарантамі, другі заняў праўдом на канцылярыю, трэці уплатнілі. Разам з жонкаю драматурга памясцілі туды кватарантку. Аляхновіч з нецярплівасцю чакаў вясны, калі можна было б начаваць у лесе, бо начлегаў амаль не засталося. У траўні 41-го года знаёмы Аляхновіча, былы салаўчанін, уладкоўвае яго на будаўніцтва моста каля аднаго мястэчка, якое было 60 кіламетраў ад Вільні на беразе ракі Мерчанка. Аляхновіч там быў прызначаны вартаўніком.
І вось, будучы на пасадзе вартаўніка моста, у аўторак 24 чэрвеня 41 года Франц Карлавіч сустракае вестку аб прыходзе нямецкіх войскаў. Са з'яўленнем першых нямецкіх самалётаў, што пачалі бамбіць мясцовасць, хаваецца разам з іншымі ў лес, затым на другі дзень перабіраецца ў мястэчка, а пасля ў Вільню да сям'і прыходзіць нямецкая ўлада. А ехал полем, а до казаченека три дні, три ночі. Три дні, три ночі, у карети граючи. Три дні, три ночі, у карети граючи. Вось так вось гэты казаченька ўсё прайграў, цалкам быў прайграўшы. Гурт «Палац» праспяваў сваю выдатную канцэптуальную песню 1996 года. Але Аляхновіч не хоча прайграць. Аляхновіч павінен выжыць. Аляхновіч павінен выжыць пры любой сітуацыі. Нават пры той сітуацыю, калі краіну захапілі ўжо іншая таталітарная сіла гітлераўская. З пачатку 42 і па 44 год наш герой працуе галоўным рэдактарам штотыднёвай газеты «Беларускі голас». Рэдакцыя знаходзілася на праспекце Гедэміна, дом 2. У той самай будыніне быў беларускі нацыянальны камітэт, які дапамагаў беларусам і абараняў іх правы і інтарэсы. Францішак Аляхновіч, які з прыходам немцаў пазбавіўся пагрозы зноў трапіць у кіпціру энкавэдыстаў, тым не менш не кінуўся ўсхваляць сваіх так званых вызваліцеляў і іх новы парадак. Не.
Ніякіх хваласпеваў з боку Аляхновіча на старонках тагачаснага друку і ў тым ліку ў рэдагаваным ім тыднёвіку не было. Літаратуразнаўца Владзімір Ковель на гэты конт зазначаў. На старонках беларускага голасу нельзя знайсці ніводнага палітычнага артыкула, які належаў бы пяру пісьменніка. Аляхновіч пісаў пра культурнае жыццё Беларусі, напрыклад, пра гарадскі тэатр у Менску, які ставіў і п'есы Аляхновіча на Антокалі, і пан міністр, пісаў пра канцэрты Забейды Суміцкага, пра дзейнасць Віленскага навуковага таварыства, дапрацоўвае і дапаўняе беларускамоўны варыянт у кіпцюрах ГПУ. У жніўні 43-го года Францішак Аляхновіч піша сваю апошнюю п'есу «Круці, не круці, трэба памярці». Гэта была дзівосная фантасмагорыя пра тое, як шалеюць людзі, а разам з людзьмі ў нейкім такім дзіўным, проста гарманічным суладдзі шалеюць і ведзьмы, і шатаны, і д'яблы, і розныя монстры. Пасля таго, калі яны ўсе даведваюцца, што адзін спрытны алхімік схаваў смерць, і смерці больш на нашым свеце няма. Эпізод, у якім Люцыпар збірае паседжанне чарцей, ведзьмаў да іншых монстраў, і на якім гэтым паседжанні хоча зразумець, куды ж знікла смерць, гэта яскравая сатыра на Сталіна і на ягонае атачэнне. Ось паслухайце невялічкі ўрывачак. З'яўляецца першы чорт. Наш вучитель, наш вялікі, родны бацька, наймілейшы, геніальны, незраўнальны, правадыр наш наймілейшы, наша сонца, над чарцямі найвышэйшы, найдужэйшы гаспадар, прашу слова ўладар. Ну, таварыш, раскажы, што ў думках маеш ты? Згодзіцца хіба ўсялякі, што сястру нашу сабакі дзесь спаткалі, разарвалі, костачкі парасцягалі. Эх, дурная твая маці, што такога нарадзіла і ў кадушцы не ўтапіла. Ты, брат, шкоднік, ты вредитель. Каб сапраўднага злачынцу нам трудней было знайсці, хацеў нашую увагу ў іншы бок накіраваць. Цябе трэба пакараць. Пасля з'яўляецца ведзьма, якая радасна паведамляе, што смерць хавае ў бочцы ў сваёй лабараторыі. Алхімік. Усе кідаюцца вызваляць смерць. І людзі, і чэрці. Бо як гэта так, калі няма смерці? Для людзей жа гэта проста трагедыя сапраўдная. А як жа забіваць? Расстрэльваць, рэпрэсаваць, як жа вынішчаць сваіх бліжніх? Як існаваць без смерці? У чым тады радасць? У чым тады сэнс? Як жыць без адчування радасці, што рана ці позна цябе будзе чакаць танец смерці, пра што і спявае гурт Iron Maiden «Dance of the Dead». Tell you a story to chill the bones out a thing that I saw. One night wandering in the Everglades, I'd one drink but no more. I was rambling, enjoying the bright moonlight, gazing up at the stars. So near to me, watching my every move. Feeling scared, and I fell to my knees. Something rushed me from the trees, took me to an unholy place. That is where I fell from grace. And they summoned me over to join in with them to the dance of the dead. Into the circle of fire I followed them. Into the middle I was led. As if time had stopped still, I was numb with fear, but still I wanted to go. And the blaze of the fire did no hurt upon me as I
walked onto the coals. Then I felt I was in a trance and my spirit was lifted from me. And if only someone had the chance to witness what happened to me. And I danced, and I pranced, and I sang with them. All had death in their eyes. Lifeless figures, they were undead, all of them. They had ascended from hell. У гэтай дзівоснай песні расказваецца пра тое, што герой ішоў ноччу, весь в сваіх сумных думках, і сам незразумела чаму напаткаў смерць, якая закруціла яго ў страшным танцы і не выпускае са сваіх абдымкаў. Францішак Аляхновіч як прачуваў нешта, калі пісаў сваю апошнюю п'есу пра смерць. У пятніцу 3 сакавіка 44 года, каля 8 гадзін вечара, Францішак Аляхновіч быў забіты у сваім кабінеце 2 стрэламі ў галаву. Аб гэтым забойстве паведамлялі віленскія і менскія газеты, а таксама і берлінская раніца. Жонка Аляхновіча ўспамінала. У пятніцу позна вечарам я адчыніла ўваходныя дзверы на званок, і ўвайшоў чалавек векам каля 30-кі ў кароткай куртцы. Я думала, што нехта з беларусаў, бо я знала толькі нямногіх. Дзіўна толькі выдалася мне, што ён не прамовіў ні слова, каб прывітацца. Ад дзвярэй можна было ўбачыць Францішака за бюркам у малым пакойку. Чалавек, якога я ўпусціла, скора падышоў да бюрка, выстраліў колькі разоў і хутка выйшаў. Усё гэта трывала некалькі хвілін. Літаратар і фатограф Сергей Панізнік згадваў, як у 66-м годзе сустракаўся з літаратуразнаўцам Алесем Есаковым, і Есаков яму сказаў адзін цікавы факт. Літаразнаўца Алесь Есаков мне расказваў, што ён пасля службы ў дзеючай арміі трапіў у партызанскі атрад, байцы якога выконвалі спецзаданні. У Вільні, напрыклад, шукаючы кампрамат на Францішка Аляхновіча, нічога асаблівага не дабылі, але ў расстрэльных спісах ён значыўся, і прыйшлося выконваць загад на парозе яго дома. А паводле інфармацыі літоўскага пісьменніка Томаса Венславы, якую ён змясціў у кнізе «Віленскія імёны», забойцам Аляхновіча быў савецкі тэрарыст Йозас Семянавічус, які нарадзіўся ў 1905, а памёр у 1984 годзе. А яшчэ ў кніжцы Венславы можна прачытаць, што Аляхновіч баяўся прыходу саветаў, моцна піў, і што для маладой Беларусі ягоная творчасць дапамагала выхоўваць нацыянальныя пачуцці. У сераду 31 траўня 44 года ў беларускай газеце змяшчаецца інфармацыя аб тым, што часопіс «Новы шлях» выпускае асобным выданнем п'есу Аляхновіча «Круці, не круці, трэба памярці». Пасля гэтага на доўгі час творы нашага героя не выдаваліся. На тэрыторыі Савецкай Беларусі яго імя да канца 80-х гадоў натуральна, што было забароненае і магло згадвацца толькі як лаянка. Беларускія ж эмігранты, што жылі ў Амерыцы, Аўстраліі, Нямецчыны, ды дзе заўгодна, гэтаксама немаведама па якіх прычынах не выдавалі поўны збор твораў Аляхновіча, ды і не выдаюць. Нават двухтомніка яго няма і па сёння. Чаму так, асабіста я не магу зразумець. Упершыню ж праўдзівая ацэнка дзейнасці і творчасці нашага героя была дадзена тэатразнаўцам Анатоліем Сабалеўскім у артыкуле «Адметны шлях», які выйшаў у часопісе «Спадчына» за 90 год номер 3. А тэатральны крытык Вячеслав Ракіцкі у артыкуле «Пачатак нашага тэатразнаўства», які выйшаў таксама ў «Спадчыне», але 91 год номер 1, у прыватнасці гаварыў, што менавіта Аляхновіч быў адным з заснавальнікаў нашага тэатразнаўства.
З пачатку 90-х гадоў драматургія Аляхновіча пачынае вяртацца на беларускую сцэну. У 93-м годзе малады тады рэжысёр Владзімір Савіцкі у менскім тэатры-студыі «Абзац» паставіў спектакль «Няскончаная драма» або «3 дні з яго жыцця» паводле няскончанай драмы Аляхновіча. А Мікола Трухан, які заснаваў тэатр «Дзея», увогуле паказаў Аляхновіча з такога нязвычнага, экзістэнцыяльнага, трагедыйнага боку. У 95-м годзе ён паставіў спектакль «Здань» паводле страхаў жыцця і ценяў, а ў 96-м годзе паставіў спектакль «Круці» паводле «Круці, не круці, трэба памерці». Гэтыя спектаклі карысталіся вялікім поспехам у інтэлектуалаў, атрымалі шэраг узнагародаў за мяжою, і Аляхновіч ізноў загучаў. Затым той жа рэжысёр Владзімір Савіцкі вясной 2011 года паставіў камедыю Аляхновіча «Пан міністр», а 29 чэрвеня таго ж года на сцэне тады яшчэ цікавага тэатра РТБД адбылася прэм'ера адной з лепшых камедый нашага героя «Шчаслівы муж». Публіка хадзіла на гэты спектакль з вялікай радасцю. Гэты чалавек стварыў прафесійны айчынны тэатр. Ён стварыў беларускае кабарэ. Ён стварыў і дзіцячы тэатр. Ён увёў новыя жанры ў нашай драматургіі. Ён быў пачынальнікам, як я ўжо сказаў, тэатразнаўства. Быў бліскучым публіцыстам, з'яўляўся выдатным празаікам, цудоўным паэтам. Ён быў першы сярод нашых пісьменнікаў, хто напісаў праўду пра жахі сталінскіх лагероў. Гэты смелы, бязмежна таленавіты, яркі чалавек варты таго, каб мы яго не забывалі, каб памяталі, каб перавыдавалі яго творы, каб ладзілі яго чыткі п'ес, каб ставілі яго драматургію. І я упэўнены, што гэта будзе. Я упэўнены, што абавязкова неўзабаве выйдзе яго якая-нибудь новая кніга выбранага, а затым і поўны збор твораў, таму што многае яшчэ не выдавалася. Многае яго асела ў архівах часопісаў, асела ў архівах газет. Многія яго дзівосныя апавяданні і артыкулы яшчэ мы павінны расчытаць і здзівіцца, наколькі яны сучасныя, наколькі яны надзённыя, наколькі яны яркія, наколькі яны файныя. Аляхновіч заўсёды актуальны. Аляхновіч наш Мальер. Аляхновіч той чалавек, які выдатна паказаў беларускі характар. Прытым самы розны. І селяніна характар, і гараджаніна, і разумнага, і дурнога, і алкаголіка, і філосафа. Аляхновіч – гэта тая аснова, той каркас, той геніальны пісьменнік, на якім фактычна і будуецца нашае адраджэнне. Гэта вялікі чалавек нашай Беларусі, нашага краю. Дзе мы ў гэтым краю? Кажучы словамі лідара гурта «Нейрадзюбель» Александра Кулінковіча, адныя пакуль у балоце, бо лепшых забралі ўначы. Аляхновіча ў нас забралі. Пара яго вяртаць. Для вас працавалі выдатная Алена Баярова, не меней файны гукарэжысёр Дамініка і я, Васіль Дранько-Майсюк. Мы з вами развітваемся і слухаем песню, трагічную, драматычную песню гурта «Нейрадзюбель» «Край». Радіма познає, люди убачать подлогу і дах. Сміття збираємся у шлях, лишим хвилини до іншого сна. Край, мне незнайомий край, по дорозі додому ми одні у болоті лепших забрали у край. Мне незнайомий край, по дорозі додому ми одні у болоті лепших забрали у наших.
одинки, грошовые каски, рублевые скрынки, камни познать свободы, я новый край, мне незнакомый край. По дороге до дому мы одни в болоте, лепших за мир. Край, мне незнакомый край. По дороге до дому мы одни в болоте, лепших за мир наших. Патроны, самки, собаки збили мяне, скрали одежу. Мары так само, розные думки. Решил не шкода, что я прожил даремно. Край, мне незнакомый край. По дороге до дому мы одни в болоте, лепших забрали у край. Мне незнакомый край. По дороге до дому мы одни в болоте, лепших забрали у наших.